Ты спрабаваў хоць раз на роднай мове сказаць хоць слова ў ветлівай размове, каб закрануць за сэрцайка жывое, бо слова ёсць тваё, а не чужое. Давай уявім, што аднойчы ранкам, калі смакуеш кавы філіжанкі, па-беларуску ты пачуў: «Вітанне, мяне паклічаш сёння на спатканне?» Ці ночы цёмнай, цёплай, рана-рана, бясчотна нехта кліча нечакана. Бачыць незнаёмку я жадаю, па-беларуску кажа мне: «Кахаю». І нават сябра добры мовіць: «Браце, наперад крок зрабі, каб распачаць». Бо матчына гаворка — гэта шчасце, ёй не дазволім на калені ўпасці. А дзеці палюбляюць гэту вельмі. Мяне цікавіць дзядзька Караткевіч. Бо беларускасць робіцца мейнстрымам, ты з ёй адчуеш за спіною крылы. Чаму так атрымалася? Спытаеш, я ведаю, адказ ты адчуваеш. А пачалося ўсё таму, што ноччу па-беларуску я сказаў аднойчы. Той сказ быў не пра неба сярод гаю, то было слова простае: кахаю. Ты паспрабуй прынамсі дзень адзіны, а заўтра загаворыць вся краіна. Ты маеш шанец зараз ці ніколі, бо мова — гэта сімвал тваёй волі. Таму не будзь у наваколлі вузкім. А ці гаворыш ты па-беларуску?